Журналисты сняли, как тяжело белорусский правитель спускается по лестнице. Пока его коллега шел налегке, Лукашенко хромал и крепко держался за перила. Может, давно уже пора на пенсию. Аптымістычны сцэнар транзіту ўлады. Колькі гадоў, як это будзе выглядаць, што казалі эксперты? Ці выязджаем ужо? Ну, мне падаецца, што заўчасна выязджаць, на вялікі жаль. Я думаю, што пераважная колькасць людзей ўсё ж такі лічыць, што гэты працэс кіравання Александра Лукашэнкі зацягнецца, і триггером, который послужит тому, что в Беларуси изменится улада, это то, про что вы казали только что, это здоровье Александра Лукашенки. Ну и поколькі мы уже долгий час, здаецца, глядзім вось гэтыя відэа, як ён ходзіць ці не ходзіць і так далей, адсучваем нібыта нейкія мікразмены, нібыта мы все лекары. Я думаю, что все ж таки мы разумеем, что гэта пытанне там десятигоддзя. І гэта аптымістычны прагноз. Не, ну чаму, это больш-менш нейкая кансенсусная, ну, это меркаванне большасці там апытаных нашими экспертами, но я думаю, что мы можем, в принципе, казаць і про нас самих, да, тут на троих можем прийти до этой пэўнай высновы, что... А якая самая аптымістычная лічба была? То есть жадаем такі зрабіць ад і да. Тры сцэнарый трэба разглядзець. Аптымісты, хто самыя аптымісты і якую лічбу яны назвалі вам? Ну, глядзіце, я думаю, что мы все ж таки не варта засяроджвацца, ведаеце, на неких там лічбах, там 1 год, 3 гады, это все вельмі расплыўчатае. Я гадзі, мне трэба гадзіннік паставіць, Рыгор. Цікава. Я разумею, что ваше ожидание звесці все там до неких лічбаў, там 1 год, 2 гады, мы тут легализуемся, не легализуемся, да, это все ж таки даволі умоўна. Таму, калі мы глядзім на па сутнасці, да, мы павінны казаць не пра гады, а пра ўсё ж такі нейкія умовы, да, якія могуць паспрыяць таму, што транзіт у Беларусі будзе там больш дэмакратычны, менш дэмакратычны, ці зменіцца штосьці ад таго, што зменіцца кіраўнік дзяржавы фармальны, афіцыйны, ці не зменіцца гэта. Вось гэта найбольш істотныя рэчы, на которые мы глядзелі ў гэтым даследаванні. Карацей, вы не хотите по нашему сценарию. Може, Рыгор не вельмі і верыў у аптымістычны сцэнар, таму нам не рассказывай. Я думаю, что есть специальные люди, которые могут вам что-то такое сказать, и вы можете вставить слово «все» внизу, и не так будзе выглядаць лепш. Я все ж таки крыху іншага фармату чалавек. А чаму ўвогуле вы вось зараз вырашылі пагутарыць і рабіць даследаванне пра транзіт улады менавіта цяпер? Таму што Лукашенко вельмі дрэнна выглядае, ці нейкія іншыя былі прычыны? Ну, пытанне не толькі там дрэнна ці добра. Я думаю, все разумеюць, што это звычайны біялагічны працэс, які не можа ісці без конца. І праз нейкі час у Беларусі паўстане пытанне, што пора змяняць асноўнага чалавека. Это пытанне можа паўстаць у сувязі со здоровьем Лукашенкі, там што ці там смерцю Лукашенкі і так далей, да, тут можна по-рознаму на гэта глядзець. Але ў любым разе все разумеюць, што гэта все там значная частка людзей пэўна разумее, што гэта пытанне десятигоддзя, і гэта пытанне, якое непазбежна стаіць перед Александром Лукашенком, гэта пытанне паўстае перед Россией, пытанне паўстаіць перед там Заходом, демократычнымі сіламі. То бок сама сістэма Александра Лукашэнкі зацікаўлена тым, каб не даваць занадта шмат сігналаў, да, пра гэта, таму што это адразу пачне бударажыць нейкія фантазіі, людзі пачнуць штосьці сабе думаць, планаваць, бла-бла-бла. Але не гледзячы на тое, што сістэма не падае шмат сігналаў, гэта непазбежна. Байпрасвет выпусціў 2 тамы кнігі «Патаемная спадчына». Гэта казкі пра беларускіх жанчын, без якіх нашу гісторыю проста немагчыма уявіць. 12 гісторый, там Софья Гальшанская, Эмілія Плятар, цётка Геніюш Ларыса, Марія Калеснікова там ёсць таксама, Алена Аладова і іншыя. А ведаеш, хто напісаў казачку пра Алену Аладову? Ведаеш? Я ведаю. Марынчка ваш напісала, вось. Таму не проста рэкламная інтэграцыя, амаль сямейная рэкамендацыя вам. Это гісторыя пра тое, як перадаваць дзецям беларускую мову, гісторыю, не праз нудны падручнік, а праз казку, праз прыгожыя ілюстрацыі. Я таксама пагартаў тут. Моцныя гераіні, гэта ж таксама вельмі істотна.
Вось набыць гэтыя цудоўныя кніжкі можна на кірмаш, кірма.ш. Спасылачку даем у апісанні, каментах. Ёсць першы том, ёсць другі том, можна купіць амаль два тамы разам. Вось, а па прамакодзе YouTube Buy будзе зніжка 5% до канца мая на увесь заказ. А наколькі сама сістэма для вас вось зараз лукашэнкаўскай улады выглядае стабільнай? Ці ўсё ж такі не? Ці вось не толькі сам Лукашенко ўжо не выглядае стабільна, але і сістэма паказвае, што яна не вельмі здаровая? Сістэма даволі стабільная, яна досыць доўгі час уже працуе, 4-10годдзя, адфільтраваныя людзі, адфільтраваныя працэдуры. Пытанне ў тым, што нават у самой унутры гэтай сістэмы, як паказвае наша даследаванне, ёсць значны запыт на змену кіраўніка дзяржавы. І гэта азначае тое, што ўсё ж такі нейкі там працэс падрыхтоўкі таксама ідзе. І зразумела, што ёсць нейкая колькасць людзей, которые часто любяць называць там будучымі пераемнікамі, ацэньваць іх шансы. Я думаю, што не будзем уже там называць шмат прозвішчаў, але па сутнасці скамейка гэта сфармаваная. І тыя, хто будуць пераемнікамі Александра Лукашэнкі, яны па сутнасці ўжо на віду. І можна лёгка уявіць сабе, хто гэтыя людзі, хто будзе прэтэндаваць на гэтую пасаду пасля яго. І пытанне хутчэй застаецца ў тым, што ёсць вось гэты асноўны сцэнарый, который мы сабе можам лёгка ўявіць. І гэта аўтарытарная пераемнасць, тое, што мы апісваем в нашым даследаванні. Што Александр Лукашенко праводзіць трансфармацыю ўласнай сістэмы, перадае свае паўнамоцтвы ад сябе камусьці іншаму. І пытанне заключаецца ў тым, ці магчыма нейкім чынам паўплываць на гэты працэс, да? Ці магчыма, калі там будзе там монархічная пераемнасць, ці это будзе там перадача нейкаму там чыноўніку ці сілавіку, ці могуць Захад і тое, што мы называем дэмакратычнымі сіламі, нейкім чынам паўплываць на тое, што будзе адбывацца. Апошняе у гэтым пытанні, што акрамя вось здароўя Лукашэнкі можна нам даць гэтую надзею на транзіт? Таму што запыт у народу быў запыт у 2020 годзе на змену ўлады. Давай паглядзім у нас картинка цікавая ёсць, там ёсць працэнтоўка, што адказвалі эксперты. То бок сцэнар транзіту? Для кого будзе адбывацца гэты транзіт? То есть чаму гэты транзіт увогуле павінен адбыцца? Так, давайте паглядзім на картиночку эту. Яшчэ наш рэжысёр і робіць зараз. Гэта пра медыяну экспертаў, нормально, я на слово могу сказать. Давайте не будем заморачиваться. Глядите, давайте, рассказывайте, а мы покажем праз хвилину. Давайте. По сутнасці, есть два асноўныя триггеры, якія мы можам сабе ўявіць, якія прывядуць до того, што нешта пачне змяняцца. Гэта, дакладней кажучы, не нешта, асоба кіраўніка дзяржавы Беларусі. Гэта здароўе Александра Лукашэнкі, і другі найважнейшы фактор гэта стабільнасць альбо нестабільнасць у Расіі. То бок, калі мы паглядзім, што в прынцыпе, чым беларускі там 20-й год адрозніваецца ад шматлікіх дэмакратычных рэвалюцый, которые адбываліся там у канцы 80-х, пачатку 90-х і так далей. Тое, што тады гегемон усходняя, да, Расія, то яна была вельмі аслаблена. І гэта стварала прастору для таго, каб іншыя краіны усходняга блоку маглі дэмакратызавацца, переходзіць у заходні лагер. І па сутнасці гэта і з'яўляецца асноўным такім знешнім палітычным фактарам. А ўжо унутрыпалітычны фактар гэта менавіта сам Александр Лукашенко. І гэта і ёсць два асноўныя триггеры, которые можна сабе ўявіць. Калі мы паглядзім на эту працэнтоўку, гэта колькасць экспертаў, якія выказаліся за тот ці іншы сцэнар. Так я разумею, ці не? Да. Там, на самом деле, велізарная колькасць фактараў, якія у нас было 25 пытанняў, которые мы задавали 29 людзям, і яны, па сутнасці, все там адказвалі. Гэта вы можете побачыць тут не сярэдня, тут медыяна, да? Але это больш-менш нейкі кансенсус, да, аб тым, што здароўе будзе гэтым фактарам, кіраваная перадача будзе, то бок, хутчэй за ўсё, это будзе перадача
кантралируемая, хоць канец гэтай перадачы ён заўжды непрадказальны, да, то бок можна ўзгадаць прыклад Казахстана, дзе ўсё было прадказальна, да, то бок ёсць Назарбаев, который там елбасы, ён все кантраліруе, его сям'я все кантраліруе, ён перадае ўладу чалавеку, которому ён давяряе, і пасля все меняется літаральна за некалькі гадоў, і нібыта все было кантраліруема, да? Не, прабачце, Але... нейкі такі прыклад, а што там змянілася ў Казахстане? Змяніліся людзі, змянілася сама, як бы... Тое, што там застаўся аўтарытарны рэжым, мы гэта ведаем, да, як бы гэта і, в прынцыпе, ёсць працэс трансфармацыі. Но я пра тое кажу, што гэта передача, она пачнецца як кіравана, но ейны вынік у нейкай ступені не можа быць непрадказальны для тых людзей, которые будуць пачынаць, да, як бы, то бок самі людзі могуць змяніцца. А сама сістэма, хутчэй за ўсё... Прабачце, а што азначае сілавікі лаяльныя? Вось што это азначае, патлумачце, калі ласка? Таму што, глядзіце, 55% это ж больш, чым дэмакратычныя сілы ўключ. Ну, зразумела, што дэмакратычныя сілы з імі так... Да? А што такое сілавікі лаяльныя? Ну, тое, што як бы яны прытрымліваюцца таго, што ім кажуць зверху, да, як бы, што як бы, больш-менш не выступаюць з нейкімі ўласнымі ініцыятывамі, а прытрымліваюцца таго, што кажуць. Там, у выпадку, там, пагаршэння здароўя Александра Лукашэнкі, што будзе казаць Александр Лукашенко, да, як бы, і будуць в працэсе таксама прытрымлівацца вось гэтых пераемніка, да, то бок калі там уявім сабе там сына старшага ці яшчэ кагосьці, то як бы яны захаваюць гэтую лаяльнасць. То бок 55% ў гэтай ступені некая, это не такая уж вялікая лічба, не, як бы ўсё ж таки варта разумець, што это значит, что ледь не 50 на 50, да? Что могут они свою лояльность изменить. Як вы ацэньваеце паводзіны сілавікоў у розных сцэнарах транзіту? Што яны могуць зрабіць, што яны не могуць зрабіць, ці яны маюць а яны самі могуць трыгерам стаць? Суб'ектнасць, ну, ёсць у іх. Ну, я думаю, что, конечно, силовики – это один з найважнейших факторов, які будзе ўплываць на тое, куды будзе рухацца як бы, краіна. І паводзіны шматлікіх силовиков, у прыкладу, там, не ведаю, у Румынии, да, был какой-то раскол внутри силового блока в 1989 годзе, і таму, адпаведна, была досыць значная крывавая революция. Да, як бы, таксама той же самый прыклад, который мы узгадалі, там Казахстана, таксама яны падзяліліся, да, нехта захаваў з іх лаяльнасць да сям'і клана Назарбаева, некаторыя перейшлі на бок Такаева, і ў выніку тыя, которые засталіся лаяльныя да Назарбаева, яны былі знішчаныя, вычышчаныя і так далей з палітычнай сістэмы. То бок, у прынцыпе, калі мы паглядзім на паводзіны сілавікоў, которые былі у 2020 годзе ў Беларусі, ці паглядзім на паводзіны сілавікоў у Расіі падчас мяцежа Прыгожина, ну, там досыць шмат разгубленасці, звычайна, цягам бліжэйшых там гадзінаў, дзён і так далей, калі як бы незразумела, якім чынам рэагаваць, як далей дзейнічаць. І хутчэй за ўсё у Беларусі можна там у нейкай будучай там уяўнай сітуацыі можна уяўляць, што яны таксама будуць знаходзіцца ў нейкай разгубленасці і будуць па сутнасці далучацца да таго, хто будзе мацнейшы ў гэты момант. Ну, а з вашого пункту гледжання вы кажаце, што гэты транзіт, як то кажуць, рукатворны, так? З вашого пункту гледжання ён будзе ўсё ж таки кантралюемым ці больш хаатычным? І вось да чаго схіляецца Лукашенко? Ці давярае ён свайму атачэнню пасля вось той самай гісторыі з Назарбаевым? Я думаю, что процесс пачнецца, безумоўна, кантралюемым, калі Александр Лукашенко просто захоча сканцэнтравацца на сваёй пасадзе кіраўніка Беларускага народнага сходу, як бы і адпаведна пакінуць камусьці іншаму пасаду прэзідэнта. В прынцыпе, гэта все і задумвалася, да, яшчэ там 4 гады таму, атрымліваецца 5, для того, каб калісьці гэты працэс адбыўся. Ён быў адкладзены. Может быть, он ніколі не так уж сур'ёзна Александр Лукашенко не ўспрымаў, што вось тут і цяпер ён павінен гэта зрабіць. Але, ў прынцыпе, сам формат, сцэнар, который бачыць Александр Лукашенко, досыць відавочны, да, то бок не просто так праводзіў все гэтыя рэферэндумы і не просто так стварал гэтыя все пасады, передавала велізарная колькасць паўнамоцтваў кіраўніку Всебеларускага народнага сходу, і зразумела, менавіта таму ён і стаў кіраўніком Всебеларускага народнага сходу, а не передаў камусьці іншаму гэтую пасаду. Таму тут працэс досыць відавочны. Далей
зразумела, калі прыйдуць іншыя людзі, яны пачнуць паміж сабой канкураваць, і вынік ўжо самога транзіту, ну, ён можа быць даволі непрадказальным. Тут... Ведаеш, я зараз просто маленька рыва. Я так часам нешта гатую сабе, што тычыцца ежы. Я пачынаю гэты працэс як кантраляваны, але праз паўгадзінкі ўжо там бяжыць, тут падцікае і гэтак далей. Таму падаецца, што нешта падобнае... Досведа транзіту ўлады недастаткова. А у Лукашэнкі ажно ж поўнае Рыгор, штанне. такое пытанне, а як мы вызначым, што гэты працэс транзіту ўлады пачаўся? Ці пачаўся, ну, такі прадтранзітны перыяд? Ну, я думаю, шмат залежыць ад таго, што мы называем менавіта транзітам улады. Я думаю, пры жаданні ўжо можна сказаць, што вось транзіт улады нейкі ідзе, да, таму што ствараюцца новыя пасады, інстытуты, ідзе нейкае бурленне маладых кадраў. І, ў прынцыпе, калі паглядзець на беларускую палітычную сістэму, то яна даволі маладая. Адпаведна, як бы яна рыхтуецца для таго, каб у будучыні ўжо прэтэндаваць на ўладу. Калі казаць ўжо непасрэдна пра сам гэта рашэнне пераходу, да, як бы Александра Лукашэнкі з этой пасады на ўжо канцэнтрацыю на пасадзе кіраўніка УНС, я не думаю, што гэта будзе нейкі, ведаеце, што ён нам абвесціць загадзя пра гэта, да? То бок не ў ягоным інтарэсе, чтобы вот прыходить, говорить, вот я праз год уже, ладно, пойду, потому что адразу это пачнецца какой-то личный процесс. Как бы, куды, как бы, калі ўжо прыйдзе час, калі ўжо будзе цяжка, калі вы зразумееш, што все, ну, скажет, прийти и скажет, ну, все, как бы, альбо не скажешь, да, як бы, безумоўна, застаецца сцэнарый, которым Александр Лукашенко кіруе Беларусь до конца ўласнага жыцця. Марина, я вот вас смотрю, вам доверяю. Знаете, я завтра уже ухожу. А что робить с Конституцией не под президентку? Марин, это мы, знаете, не лезьте туда. Это не, Конституция не под женщину. Ты как куда лезть? Слушайте, а что касается демократических сил, вось як яны будуць, ну як-то, там толькі 30% вось з апрошаных але ж гэта цэлыя экспертаў. 30%. Ну цэлае, не цэлае, што дэмакратычныя сілы ўвогуле будуць уключаны. Так, вось яшчэ раз палейце. Это мінімальна з усяго. Мінімальна, так, 30%. А ну, чаму такая маленькая, як то кажуць, калі ідзе транзіт, тыя, хто па крышачку падыходзяць да ўлады, у іх, ну, ўсё ж такі яны будуць так ці інакш мець гэты запыт на збліжэнне з Захадам. Ну, ўсё ж такі... як зараз вось Лукашенко адправіў свайго гэтага Рыбакова да Коула, ну гэта так само пра... Гэта ўжо будзе не Лукашенко, і гэты запыт будзе. Хто можа быць пасрэднікам найлепшым? Канешне, там сілы, якія тут, ну, як рыбы ў вадзе. Чаму такая нізкая верагоднасць таго, што яны будуць уключаны ў гэты працэс? Як вы это патлумачыце? Ну, я думаю, што яны маюць магчымасць прэтэндаваць там на нейкі статус кансультанта, статус пасярэдніка, той, хто можа штосьці камусьці прапанаваць зрабіць. Але калі казаць пра сам працэс транзіту, ну, конечно, не, ну як вы сабе это уяўляеце? То бок Александр Лукашенко перадае камусьці сваю ўладу. Як бы, прычым тут дэмакратычныя сілы? Тут працэс па сутнасці не мае як бы нават формата, в котором яны могуць нейкім чынам быць уключаныя. Калі мы сабе уявім, што ўсё ж такі будзе запад унутры палітычнай сістэмы, там нейкіх там людей, которые прийдуць на месца Александра Лукашенко для того, каб будаваць стасункі з Захадам, то яны, безумоўна, маюць магчымасць будаваць стасункі з Захадам самастойна. Да? Якби сёння яны будуюць это самастойна. Да? Рыбакову не патрэбна узгадняць з кімсьці сваю пазіцыю для того, каб весці перамову з Коулам. Таму, якби, але безумоўна, калі мы сабе уявім ўсё ж такі сцэнарый, што ёсць аслабленая Расія, што ёсць внутрі зразумелы выразны запад грамадства на трансфармацыю. Калі мы уявім, што ў дэмакратычных сілаў ёсць інструмент уплыву, і Захад хоча ўплываць
самое важное, да, то тады, безумоўна, можна сабе какой-то сцэнарый уявіць. Но па сутнасці все тут залежыць ад пазіцыі захаду. Калі Еўрапейскі Саюз і іншыя партнёры будуць жадаць для того, каб у Беларусі адбылася дэмакратычная трансфармацыя і будуць хацець выдаткі вялікія, адносна вялікія, да? То, безумоўна, нейкая там прастора для ўдзелу дэмакратычных сілаў яна будзе. Але гэта все залежыць ад того, пра што, в прынцыпе, мы пішам у нашым даследаванні ў канцы, гэта пра тое, што ці будуць паўставаць нейкія фармальныя прававыя эканамічныя механізмы для того, каб прапаноўваць штосьці Беларусі за трансфармацыю дэмакратычную. Ну, вось мой калега Зміцер Крук, вось ён адказваў за гэты раздзел, ён пісаў пра Belarusian Democratic Facility. Это на прыкладзе того, што робіць Еўрапейскі Саюз з удачнення да Украіны. Да? Там ёсць правовы механізм, по которому, па сутнасці, Захад ужо ў нейкай ступені забавязаны, он сам себе забавязаў падтрымліваць Украіну і фінансаваць тое, што адбываецца ва Ўкраіне цяпер. І, адпаведна, тое самае павінен быць механізм ужыты да дачынення да Беларусі, што Захад сам себе забавязвае профінансаваць дэмакратычную трансфармацыю Беларусі. І калі мы ўявім сабе такі сцэнарый, ну, зразумела, тады ёсць нейкая там прастора для дэмакратычных сілаў, каб быць нейкім чынам уключаны. Ну, ці прынамсі, як бы там з'явіцца іншая... А наколькі гэта рэалістычна, Рыгор? Наколькі гэта рэалістычна, што вось Еўрасаюз падтрымае такую ініцыятыву, дае грошы, дае, ну, не ведаю, што яшчэ патрэбна для таго, каб такі транзіт адбыўся з падтрымкай Еўразвязу? Я думаю, што гэта не нулевы сцэнарый, не нулевая магчымасць. Не, насамрэч, проста як бы тады няма пра што размаўляць, да, як бы просто размова пазбаўлена як бы сэнсу, да, як бы просто мы, яны, хтосьці просто выключаны з працэсу, як бы Александр Лукашенко перадае ўладу, ну і на гэтым канец, да, як бы. І таму мне падаецца, што дэмакратычная сіла акорда зацікаўлена тым, каб выкарыстаць сённяшні патэнцыял, который іх ёсць, для того, каб данесці важность того, что павінны паўстаць нейкія правовыя механізмы, которые Захад сам себе забавязвае падтрымліваць дэмакратычную трансфармацыю Беларусі і фінансаваць яе, да, праз падтрымку рэформу і так далей. То бок раней гэта называліся лічбы там, відаць, 3 мільярда еўра. Ну, цяпер ужо як бы інфляцыя і, в прынцыпе, эпоха змянілася і трэба куды большыя сродкі. Але ў любым разе стварэнне такіх механізмаў, такіх пакетных прапановаў, яны прынамсі змяняюць саму логіку мыслення людзей і ў Менску, у России, нас тут і ще кагосьці. Тому што як бы все разумеюць, што гэта сур'ёзная прапанова. Калі ж как бы прапанова Захаду заключаецца ў тым, што ну, вы павінны просто быць хорошымі ребятамі, то как бы ніхто, конечно, такую прапанову ў Менску не купіць, да, як бы і застаюцца больш-менш гэтыя людзі пры сваіх прарасійскіх перакананнях, которые, па сутнасці, не сказаць сам вельмі прарасійскія, як бы не просто пабудаваныя на простым прынцыпе, што ну, дзе кормяць, там і добра. Зразумела. Я вось, напрыклад, лічу, што, ну, вы кажаце, а як можна сабе ўявіць, дзе там, якая там роля дэмакратычных сілаў, калі да ўлады прыходзіць нешта іншае, так, вось ідзе эта трансфармацыя. Трансфармацыя, кажу. Транзит. Ну, мне падаецца, што вось уявіць можна якраз, таму што, напрыклад, які-небудзь там Рыжанкоў, хто там будзе ў камандзе, ну так, у яго ёсць гэтыя стасункі, але яны будуць думаць, што рабіць там, напрыклад, далей вось як выстрайваць адносіны там з Літвой, з палякамі, асноўныя краіны, насамрэч, таму што гэта суседзі нашы. І, ну, ім жа лепей будзе, калі дэмсілы ім нешта падскажуць, таму што ў дэмсілу досвед ого які і з палякамі ў стасунках, і з літоўцамі. Так, і ну, значна лепей заходзіць на нейкую тэрыторыю, калі ты дагэтуль нейкі гід там прачытаў. І вось гэтыя дэмакратычныя сілы, яны могуць выступаць, ну, яксьці такого гіда. Не прэтэндуючы там на ўладу, але, ну, ўсё ж такі быць часткай вось гэтых працэсаў збліжэння, напрыклад, новай Беларусі з Захадам. Ну, мне так это уяўляецца даволі лёгка. Ну, Рыжанкоў, звоніць Ціхановскай, Свет, слухай, ну, там, што там Сікорскі? Ну, яна яму, вон тое. Ну, і вось так, не?
Ну, я думаю, што калі казаць менавіта пра Рыжанкова, то ён акурат валодае польскай мовай, бо сам з'яўляецца этнічным палякам і досыць добра разумее польскую палітыку і в прынцыпе ведае Сікорскага ўжо значна даўжэй, чым ведае спадарня Ціхановская. І ў прынцыпе у самой сістэмы дастаткова кадраў, которые разумеюць, што і як рабіць, і калі ёсць палітычнае жаданне, то все працэсы адбываюцца. Калі ёсць палітычная згода, то і памежныя пераходы адчыняюцца, і людзі вызваляюцца. І думаць, што тут хтосьці валодае нейкай унікальнай экспертызай, которая ёсць толькі тут, ну гэта досыць складана мне сабе уявіць. То бок ёсць, зразумела, пытанне легітымнасці трансфармацыі, да? Умоўна кажучы, калі дэмакратычныя сілы кажуць, што вось гэты працэс, который цяпер адбываецца, прагрэс, нас цікавіць, і мы, в прынцыпе, зацікаўлены в гэтым працэсе, который цяпер адбываецца, то іншыя краіны, заходнія краіны лепш на гэта рэагуюць. Умоўна кажучы, вось мы зараз берем за прыклад вызвалення палітычных зняволеных. То бок Злучаныя Штаты гэты працэс ініцыявалі, яны іх правялі, і зразумела, што значная частка людзей гэты працэс у дэмакратычных сілах падтрымалі і надалі яму легітымнасць. Частка людзей не падтрымалі, ну, прынялі, но без асаблівых, там, ведаеце, без асаблівых жадання, скажем так. І ў прынцыпе гэта паўплывала на пазіцыю краін Еўрапейскага Саюза, да? То бок яны гэты працэс вырашылі, што мы штосьці падобнае, як амерыканцы, рабіць не будзем. І вось у гэтым і па сутнасці, да, з'яўляецца нейкая роля для дэмакратычных сіл. Но ўсё ж такі варта разумець, што гэта ўсё ж такі роля, которая даволі, ну, она не лёсавызначальная. То бок калі б Еўрапейскі Саюз хацеў, мы ўсё зрабіў. То яны просто не зацікаўлены. Механізмаў няма. Не? Ці Еўрапейскі Саюз ужо паказаў шмат разоў, што яны могуць неяк уключацца ў дэмакратычныя змены нейкіх іншых краін. Мне падаецца, у іх все ж такі ёсць нейкія нормы, пра якія вы самі ўжо казалі, што яны не... Ну, это пытанне іхніх рашэнняў. Я думаю, што інструменты ў Еўрапейскага Саюза ёсць. Еўрапейскі Саюз дагэтуль застаецца адной з найвялікшых эканомік у свеце, у якой ёсць велізарныя рэсурсы для знешнепалітычнага ўплыву. То бок яны часам любяць самі сябе немного там папрыніжаць, але калі мы паглядзім на тое, што адбылося за апошнія 4 гады вайны, но ўсё ж такі Еўрапейскі Саюз праявіў сябе так, як мала хто мог сабе уявіць 4 гады таму. І мне падаецца, што гэта акурат паказвае прыклад таго, што Захад стане змяняцца, у прыватнасці Еўрапейскі Саюз. Ну і ЗША таксама змяняецца, но ў іншы бок просто. Але мне падаецца, што самае важнае, што мы павінны разумець, што гэтыя інструменты яны магчымыя. Захад і Еўрапейскі Саюз у стане ўплываць на тое, што адбываецца ў Мінску. Пытанне таго, ці ёсць гэтае жаданне ўплываць, таму што это далёка не заўжды ёсць сапраўды так, што яны хочуць ўплываць. І пытанне, ці гатовы яны столькі выдаткоўваць. Зразумела, што фінансавыя магчымасці, ну, могуць быць абмежаваныя, асабліва таму, што шмат патрацілі на каранавірус, цяпер шмат траціцца на вайну. Зразумела, што грошы не бясконцы. І таму, адпаведна, калі ўсё ж такі гэта жаданне будзе, то і будзе какая-то магчымасць пашукаць ресурсы, то, безумоўна, Еўрапейскі Саюз можа ўплываць на дэмакратычную трансфармацыю Беларусі. То бок у любым разе у Еўрапейскага Саюза застаецца накладзеныя на Беларусь санкцыі, частка з которых маюць нейкае значэнне для людзей у Мінску. Частка з іх, конечно, бессэнсоўна. Мы шмат ужо, в прынцыпе, пра гэта гаварылі. І хутчэй шкодзіць нам, чым каму-небудзь яшчэ. Але значная частка гэтых санкцый ўсё ж такі мае значэнне для Мінску. І таму, напрыклад, там увесь час вяртаецца да тэмы калій і так далей. Гэта безумоўны ўплыў. Калі будзе дадаткова да гэтага паўставаць нейкі дадатковыя фінансавыя ресурсы, там 10 мільярдаў, яшчэ штосьці, то безумоўна людзі ў Мінску будуць сидзець і думаць, калі мы сабе уявім дадатак нестабільнасці ў Расіі, то безумоўна яны пачнуць думаць, ну давайте мы ўсё ж такі, ну прынамсі выслухаем і падумаем у гэтым напрамку. І калі мы не павінны выключаць пытанне эго людзей, которые будуць кіраваць пасля Лукашэнкі. Усё ж такі Лукашенко з'яўляецца чалавекам абсалютна незвычайным. І там 99% людзей, которые прыйдуць на ягонае месца, ўсё ж такі, пэўна, не захочуць паўтараць той памер рэпрэсій, который выжываў Александр Лукашенко.
і нейкае там паразуменне, згоду ўсё ж таки варта выбудоўваць. Тым больш будуць і шмат іншых выклікаў, которые паўстануць перад сістэмай. Ну вось вы перед маім прыходам, я бачу, абмяркоўвалі пытанне працоўных, да? Ну гэта пытанне не здымаецца. Яно стаіць, што вось няма людзей, которые бы працавалі. І адпаведна вяртанне там сотні тысяч было бы акурат тым фактарам, который бы пазітыўна паўплываў. Ну Все што, зразумела. Не, дзякуй вялікі за ваш час, Рыгор, так, цікавая тэма. Ну, што Тэма нам цікавая, застаецца, але- акрамя надзей? але это... Што? Печально. Печально все это выглядит. Не, ну калі я побачыў, па-перше, такія загалоўкі там до 40-го года, я подумаю, а ідзіце вы з вашими доследованиями. До 40-го... До 40-го года там уже засталося. Ага, уже люди з нічого. 20-го чекають Вова з місяця на місяць, а тут 40-й год. Не, пойду я лепей з собакам гулять. Ну що ви. Добре, так ці іначе. Дякую за працю і за Дякую, те, Рыгор. що знайшли час для нас, для ефіру. Дякую вам.